Я вітаю ўсіх неабыякавых, тых, хто адчувае змены ў прасторы. І гэтыя вонкавыя змены адгукаюцца ўнутраным трымценнем глыбінных пачуццяў. Час выпраўляцца ў дарогу туды, дзе яшчэ захоўваюцца рэчы, якія могуць крануць, захапіць і перанесці ў мінулае, каб захаваць будучыню. Сёння кіруемся ў фальклорную экспедыцыю з парадкавым нумарам 471. Рушым наперад у мінулае гомельскага Палесся. Няспынна і мэтанакіравана рухаемся да паўднёвых межаў. Праехаўшы 245 кіламетраў, прыпыняемся ў вёсцы Курыцічы, што ў Петрыкаўскім раёне. Тутэйшыя зухаватыя кабеткі ды дзяўчаты зладзяць для нас вячоркі. А я абяцаю дазнацца, якія звесткі захаваліся дагэтуль пра мінуўшчыну паселішча. Пакуль жа ласкава запрашаю ў нашу студыю гуказапісу. Там гатовыя дадаць новыя фарбы ў гучанне даўнішняй песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Таццяна Трухан. Таццяна, Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто чакаў і дачакаўся праграму «Наперад у мінулае». Падчас працы над песнямі мы, аранжыроўшчыкі, ужываем некаторыя тэрміны і словы, якія, магчыма, не зусім зразумелыя для нашых тэлегледачоў. Напрыклад, бэк-вакал. Што ж такое бэк-вакал? Зараз даведаемся, сябры. Традыцыйна не толькі паслухаем, але, вы ведаеце, ўсё ўбачым на свае вочы. Наперад! Татьяна, добрый день. Рад приветствовать, наконец-то, в роли певицы, не в роли известнейшей бэк-вокалистки нашей страны. Здравствуйте, очень приятно видеть вас, с большой радостью я спою для вас сегодня. Хорошо, вот песня, над которой мы будем сегодня с вами работать. Она как бы для бэк-вокалиста, вообще для артиста, она трудная, тяжелая. Вы знаете, песня, конечно, не слишком сложная в плане интонации или мелодии, но мне нравится эта песня тем, что здесь заложен очень интересный жизненный смысл. А любые жизненные песни — это всегда приятно слушать, всегда приятно над ними подумать. Я предлагаю оставить в этой песне все как есть. Немножко, конечно, в повторах фраз нужно Поимпровизировать, безусловно, показать свою вокальную уникальность. Поэтому я думаю, что песня должна заиграть новыми красками в моем прочтении. Таццяна Трухан, спявачка, вакальны трэнер, кіраўнік заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь тэатра эстраднай песні «Сябрынка», салістка вакальнай групы прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь, вакальнага калектыву «Мікс 5». У Піліпаўку ж, вы знаеце, вечары доўгія, і таму збіраемся мы ў хаце, каб пагутарыць, каб працу зрабіць. Ой, зялёна жыта, зялёна, харошыя госці ў мяне. Ой, зялёна жыта асака, харошыя госці здалёка. Ой, зялёна жыта асака, харошыя госці здалёка. Ой, зялёна жыта зялёна, харошыя госці ў мяне. Ой, зялёна жыта на роўну, харошыя госці да ладу. Ой, зялёна жыта на роўну, харошыя госці да ладу. Сёння прыпыняемся ў вёсцы Курыцічы Петрыкаўскага раёна, і вось што маецца з ацалелых фактаў яе гісторыі. Вёска ўзнікла ў 16 стагоддзі, а ў пісьмовых крыніцах узгадваецца ў 18 як уладанне графа Хаткевіча. Пасля вайны 1812 года вёска належала пану Вярбоўскаму, пасля Левандоўскаму. У 1917 сюды прыйшла савецкая ўлада. У 30 арганізавалі тры маленькіх калгасы, якія пазней аб'ядналі ў адзін. У вёсцы замест дарог былі сцежкі, а хаты быццам на курыных ножках. Магчыма, адсюль і назва Курыцічы. У лесе мелася багата хутароў: Курычанка, Яблыня, Салдатаў, Рог і іншых. Паблізу рэчкі Курычанкі меўся смаляны завод і вятрак. Ой, суседачка даражэнька, заспявай песню, як аб сценачку гарох. А я, жанчынкі, тым часам хуценька-хуценька каравай завяшу. Вы спявайце, а я буду працаваць. Ля маёй старенькай хаты новы мой сусед жыве, малады і не жанаты, спадабаўся мне. Як аб сценачку гарох, палюбіла маладога, пад сабой не чула. Як аб сценачку гарох, палюбіла маладога, пад сабой не чула. Каб пазычыць хлеба, солі, да мяне сусед бяжыць, разумець жа яго трэба, халастому цяжка жыць. Як аб сценачку гарох, палюбіла маладога, пад сабой не чую. Як аб сценачку гарох, палюбіла маладога, пад сабой не чую. Што каханне з людзьмі робіць, разумець жа не магу. Калі любы не прыходзіць, я сама к яму бягу. Як аб сценачку гарох, палюбіла маладога, пад сабой не чую. Як аб сценачку гарох, палюбіла маладога, пад сабой не чую. Цяпер мы робім крок з мінулага ў сапраўднасць, з Курыцічаў Петрыкаўскага раёна ў Мінск. Варта зазначыць, што акурат у гэты час ад канца лістапада і да пачатку студзеня пачынаецца піліпаўскі пост, а галоўнай работай становіцца апрацоўка ільновалакна, з якога пралі і сукалі ніткі. Жанчыны гурткамі збіраліся ў адну з хатаў ды пралі кудзелю. Гэткія зборы набылі назву піліпаўскія вячоркі альбо попраткі. Нам жа самы час даведацца, як тчэцца музычна-вакальнае палатно для новай песні. Зазірнем да Сяргея Сухамліна і Таццяны Трухан. А у садзе рэчанька, а у садзе быстрая, Там плавалі два чаўночка і тры рыбалоўшчыка. Татьяна, спасибо большое, это чудесно. Мы записали почти полпесни, я не останавливал, потому что очень хорошая импровизация. В общем, мне все безумно нравится. Точно так же, как и нравилось всем великим артистам, с которыми вам удалось поработать. И напомните нам этих звезд. Конечно, с большой радостью, потому что это такая большая, достаточно яркая, эмоциональная часть моей творческой карьеры. И могу сказать, что мне посчастливилось в своей жизни работать с легендарной немецкой группой, рок-группой Scorpions несколько лет. Известный такой факт, что с группой Scorpions удалось поработать только лишь нашей команде из Белоруссии. Каким образом вы туда попали? Будет интересно узнать наш. Когда группа Scorpions приезжала на свой концерт, они уже подыскивали группу профессиональных бэк-вокалистов для своего следующего симфорок-тура, который должен был состояться через год. И так получилось, что я узнала об этом кастинге, пришла, прослушалась и попала в тройку счастливиц. Ой, дзяўчатачкі, мне так падабаецца, як нас сёння ў хаце весела, добра. І працуем, і пяём. Ой, ты хмелю, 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 хмеленький, где ж ты, хмелю, зиму зимовал, ой, не развивался? Где ж ты, хмелю, зиму зимовал, ой, не развивался? Зимовал я зиму, зимовал другую, зимовал я уже на калине, да не развивался. Зимовал я уже на калине, да не развивался. Ой, ты, сынку, сынку, сынку молоденький, где ж ты, сынку, ночку ночевал, ой, не разувался? Где ж ты, сынку, ночку ночевал, ой, не разувался? Ночевал я ночку, ночевал другую, ночевал я у твоей девчины, что глаза не буду. Ночевал я у твоей девчины, что глаза не буду. А я працягваю знаёміць вас з гістарычным і міфічным мінулым вёскі Курыцічы, што ў Петрыкаўскім раёне. Пра рэчку Курычанку ці Курчанку маецца тутэйшая легенда, якая перадаецца з пакалення ў пакаленне. Быццам некалі заможныя паны плылі на чоўне і везлі з сабою надта багата золата. Бяднота пра тое дазналася, і захацелі сяляне адабраць скарб. Але падчас бойкі золата звалілася ў раку і патанула. Жыхары навакольных вёсак доўга яшчэ шукалі яго ў Курчанцы, але так і не знайшлі. Казала і казала пані Віра, пойдем разом до суседа. Я пришел, тебе нема, подманула, подвела, подманула, подвела, моя мила. Я забрала, забрала. Прыйшоў, цябе няма, падманула, падвяла, падманула, падвяла, мая міла. Эх, забава, забава, зарання, эх, забава, забава, усю ноч. Ты гуляла, гуляла, зарання, ты гуляла, гуляла усю ноч. І зноўку ненадоўга пакінем курыціцкіх дзяўчат на вячорках. Дарэчы, зразумела, што зазвычай гэткія працоўныя вечарыны суправаджаліся музыкай, танцамі, песнямі, да якіх найбольш ахвочай, натуральна, была моладзь. Па надвор'і, якое трымалася на Піліпаўку, рабілі прагноз на будучае лета. Калі яна хмарная ці снежная, то май будзе мокрым. Піліпаўская непагадзь абяцала ураджайнае лета. А вось наколькі плённа ідзе праца над адраджэннем народнай песні у кампазітара Сяргея Сухамліна і спявачкі ды педагога Тацяны Трухан, зараз даведаемся. Я збудую шарату, я ж сені прыпляту і пастаўлю край сяла. Жыві міла, весела. Татьяна, мы с вами записали почти всю песню, нам осталось записать коду. Давайте поговорим о таком грандиозном проекте, как X-Factor. Вы там участвуете в каком качестве? Замечательный проект, первый в Беларуси X-Factor, и мне посчастливилось участвовать в этом проекте в качестве педагога по вокалу в одной из команд. Хорошо, как вы определяете уровень подготовки белорусских артистов относительно, ну, других программ X-Factor? Конечно, наши артисты, которые попали сейчас уже в финал проекта, это замечательные, во многом юные еще исполнители, но у каждого артиста есть своя изюминка, и я думаю, что каждый артист по-своему уникален в этом проекте. Кто-то очень очарователен, кто-то очень энергичен. Я думаю, что наша белорусская эстрада приобретет новых звезд обязательно. Хорошо, ну а мы надеемся, что это произойдет не без вашей помощи. Дорогие девочки, давайте заспяваем припевочки. Давайте, давайте. Я припевки проспеваю, хоть на курсе не была, а с талантами такими меня мама родила. Елочки, сосеночки, зеленые, колючие, а у Ритича девчата самые певучие. Елочки, сосеночки, зеленые, колючие, а у Ритича девчата самые певучие. Танцевала, топнула, аж почти лопнула. Вот такой не подметай, пойду я не танцевать. Елочки, сосеночки, зеленые, колючие, а у Ритича девчата самые певучие. Елочки, сосеночки, зеленые, колючие, а у Ритича девчата самые певучие. Говорила мужику, что я хлеба не пеку, еще буду говорить, как и водку не варить. Елочки, сосеночки, зеленые, колючие, а у Ритича девчата самые певучие. Елочки, сосеночки, зеленые, колючие, а у Ритича девчата самые певучие. В санатории была, в ванне я купалась, мужиков всех разобрали, а мне не досталось. Елочки, сосеночки, зеленые, колючие, елочки, сосеночки, зеленые, колючие, а у Ритича девчата самые певучие. Мы ўсё яшчэ ў Курыцічах ля Петрыкава. Натуральна, і тут захоўваецца памяць пра герояў, што аддалі сваё жыццё ў барацьбе супраць нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У прыватнасці пра юнага Віцю Сітніцу. 14-гадовы хлопец яшчэ ў 42-м пайшоў у партызанскі атрад, але аднаго разу юнага партызана схапілі ворагі. Завезлі ў камендатуру і доўга пыталі, патрабуючы звестак. Хлопец нікога не выдаў. Тады фашысты Віктара расстралялі. Падлетак пасмяротна быў узнагароджаны ордэнам айчыннай вайны першай ступені. У памяць аб загінулых на тэрыторыі вёскі знаходзіцца брацкая магіла. Шчырага сэрца. Вам шчасця жадаем. Няхай з вас ніколі, хай гора не знае. Хай смехам і радасцю поўняцца хаты. Жывіце багата, бывайце здаровы. Да новых сустрэч. Татьяна, мы с вами закончили записывать эту песню. Я не сомневаюсь, что она понравится. Какие у вас остались впечатления после работы с этой песней? Конечно, впечатление самое положительное. Во-первых, конечно, мне очень приятно, что мне удалось проинтерпретировать песню в качестве сольного исполнителя. Это всегда здорово, и это даже немножко уникально для меня, потому что в основном, конечно, я работаю в команде. Вот, конечно же, у меня приятное впечатление и от самой песни, потому что она очень веселая, она настроенческая, но тем не менее в ней есть такой тонкий смысл, особенно для нас, женщин, особенный. Поэтому я думаю, каждая девушка, каждая женщина, слушая эту песню, получит удовольствие и немножко задумается. Удачи, успехов и до встречи! Вось і наблізіўся да лагічнага завяршэння творчы працэс па адраджэнні народнай песні, зрэшты, як і нашае гасцяванне на вячорках у Курыцічах Петрыкаўскага раёна. Цяпер мы разам ацэнім, як будзе гучаць «А ў садзе рэчанька» у выкананні Тацяны Трухан. Я, ў сваю чаргу, прызначу спатканне праз тыдзень. Наведаем яшчэ адну вёску Петрыкаўскага раёна – Капаткевічы. Да таго ж усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў першасным нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. А у саде речанька, а у саде быстрая, там плавали два чаўночка и три рыбаловщика. Там плавали два чаўночка и три рыбаловщика. Один кажа дзеўчына, другі кажа дзіўчына, трэці кажа сэрца мае, а ці пойдзеш за мяне? Трэці кажа сэрца мае, а ці пойдзеш за мяне? Нашто мяне пытаеш, але хаты не маеш? Возьму цябе у чужую, пакуль сваю збудую. Возьму цябе у чужую, пакуль сваю збудую. Збудуй мне хоць з лебяды, а ў чужую не вядзі, бо чужая такая, як свякроўка ліхая, бо чужая такая, як свякроўка ліхая. Я збудую шарату, я сені припляту і поставлю край села. А я. Дачакаліся? Можно я еще раз переговорю? Да.